Ось бачимо гэтага затрыманага раней хлопца. Пераводзяць у іншы аўтазак, у шэры, а жанчына ў белым з сінімі кветкамі, яна ідзе за ім. Праваахоўнікі просяць паказаць ім, што чалавек мае ў руках, у торбе. Мы назіраем за тым, што адбываецца. Ну, вось яго заводзяць. Заводзяць у такі аўтазак ужо шэрага колеру.